Неверагодная значнасць БНР у тым, што ўпершыню у гісторыі беларусаў з'явіўся і пачаў рэалізоўвацца праект уласнай дзяржавы. Іншымі словамі, уласны дом, нацыянальны дом, які б атуліў беларусаў ад скразнякоў бязмежжа. Разам з тым, мы па сёння яшчэ не можам сказаць, што праект БНР, Беларускай Народнай Рэспублікі, сёння ўжо цалкам зрэалізаваны. Але сёння мы можам ужо амаль пэўна казаць, што ён будзе зрэалізаваны раней трохі ці пазней. Слава пачынальнікам, слава БНР.